Выходзьце. Możecie stać tak? Tylko ja przepraszam jeszcze kilka osób. Dobra, weź Michał z jednego boku, ja poszukaj jeszcze paru człowiek stać w centrum, dobra? Паважаныя беларусы, працягваем святкаваць дзеянні беларускай вайсковай славы. Гэты дзень, які, я спадзяюся, у Беларусі Гэты дзень, які в Беларусі, спадзяюся, будзе вялікім святам, які будуць шанаваць і святкаваць кожны год все беларусы. Тым больш, што ў савецкія часы гэта свята было наўмысна пад табу, яго нельга было, яго не ўзгадывалі, пра яго забылі, скажем так. А насамрэч гэта свята можа больш значнае, чым той же самае 23 лютага, все ведаюць дзень мужчин, да, ну, такі традыцыйны, але насамрэч было б больш сэнсу і больш лепш было б, каб святкавалі менавіта 8 верасня, вот сёння. І давайте сёння зараз распачнем другую частку нашай акцыі са спеваў нашага гімна «Пагоні». Зараз будзе выступаць музычны рух. Калі ласка, таксама далучайцеся, мы хацім, каб мы все разам яго праспявалі, не толькі мы. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. Белой пене проносятся кони, трутся, мнутся и тяжко хрипят. Сторона литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Сторона литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Любят смертную. Мы за Ниву спяшите, где шляхи ваши идут и куды. Вояны беларуска несліся за твоими детьми навздогон, что забыли цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон, что забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон. Біце ў сэрцы і біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Коні рвуцца, мнуцца і цяжка хрыпяць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Маці родная, маці краіна, не сцішыцца гэты боль. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе я смерці дазволь. Сёння усія рускія коні срэбнай збруяй далёка грымяць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Жыве Беларусь! Кіраўніку партыі БХД Яўгену Дудкіну. Прабачце, Яўген, папраўце, калі не так. Шановне спадарства, у БХД, Беларускай хрысціянскай дэмакраты, ёсць чатыры сустаршыні. Чатыры. І там майго прозвішча няма. Нагадаю, гэта Павел Севярынец, які зараз знаходзіцца за кратамі. Вы можаце бачыць банер. Гэта Вольга Кавалькова, Віталь Рымашэўскі і Георгій Дзмітрук. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шановне спадарства, вельмі удзячны, што вы прыйшлі. Хачу сказаць вялікі дзякуй таксама і спадару Вячаславу Сіўчыку, і Алене Толстой, і ўсім тым, хто грае, спявае. І гэта стварае вельмі файную атмасферу, атмасферу сям'і. Вось ходзячы сюды, можна было паглядзець, колькі было адрэстаўравана, адбудавана розных будынкаў тут, у Варшаве, пасля вайны. І колькі ўсяго было знішчана ў савецкі час. Але ў нас ёсць такая роспач, да, штосьці шмат дрэннага ў нас. І вось Канстанцін Астрожскі у 1503 годзе, вось калі была бітва пад Ведрышу, ён атрымаў паразу, быў у палоне, у яго былі праблемы, ён пачуваў, думаў, як так сталася, што прайгралі бітву, аддалі землі. І ведаеце, часам мы таксама тут думаем, што глядзіце, мы прайгралі сваю бацькаўшчыну. Але гісторыя вучыць таму, што самае важнае, што мы робім сёння. Какие б ни былі паразы, як у Канстанціна Астрожскага, але варта верыць і рыхтавацца да перамогі. У кожнага з нас наперадзе будзе свая бітва пад Воршай. І вельмі важна паглядзець, як жылі нашы продкі, з якім хаслам, лозунгам яны ішлі. Тут шмат касцёлаў. І я часам гляджу на мінулае, калі Бог дараваў нам перамогу. Сёння ў касцёле свята нараджэнне Панны Марыі. 25 сакавіка звеставання Панны Марыі. Развал Советского Союза. Нараджэнне Езуса у Панны Марыі. І 8 снежня таксама урачыстасць прысвечана Панне Марыі. 15 жніўня, калі польскі народ разам з атрадамі Булак Балаховіча ваявалі за свабоду тут. Народ казаў старажытныя лозунгі Рэчы Паспалітай, Каралеўства Польскага і Вялікага Літоўскага. Бог, гонар, айчына. Там, дзе Бог, гэта нашы запаведзі. Не крадзі, не хлусі, не забівай. Гэта ўсё тое, што мы казалі падчас выбарчай кампаніі 20 года. Тое, на чым грунтуемся мы. Тое, што ёсць за нашымі плячыма, наш фундамент. І калі з намі праўда, то хто супраць нас? Шаноўнае спадарства, гонар. Это значит, что кожны з вас вольны чалавек. І за вольнасць кожнага мы вальчым і змагаемся. Неважна, якія погляды, але вольнасць, вольна развівацца — гэта тое, што хоча знішчыць рэжым Лукашэнкі. І айчына. Дзякуй жа такі тады, калі вольны чалавек на падставе трывалых каштоўнасцяў змагаецца, тады будзе і вольная, шчаслівая, незалежная бацькаўшчына. І я яшчэ раз упэўнены, у нас будзе чарговая бітва пад Воршай і абавязкова пераможная. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі. Добры дзень усім. Мы прыйшлі, каб падтрымаць гэтую акцыю і паспяваць трохі беларускіх песень. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі і жыццё цябе возьме ў пятлю, зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы, ці з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трох кітах. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было б Галілея, ні Боба Марлея, не было б Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Ленана, ні Карла Лінея, толькі тры чарапахі былі. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Давай разам! Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Гей, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Дзякую. Наступную песню хацім прысвяціць усім ваярам, якія змагаліся за Беларусь і зараз змагаюцца за Украіну. Страсти сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра. Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке. Сколько ребят в полыни на пригорке. За тучей дракон, каменное сердце, ночью закон. Труды, чтобы согреться, радуйся молоду в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра. Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета. Чадай, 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 чадай. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Слава Україні! Рядом там. Наступная песня, гэта будзе наша песня. Мы яе напісалі пра нашага сябра, які іграў у нашым гурту, пра сапраўднага ваяра, які ваяваў за Беларусь, калі в 20-м годзе, 9 жніўня, калі пачаўся весь гэты ужас, і он узяў у рукі палку і пайшоў біць ментоў. А калі пачалася вайна на Украіне, ён запісаўся ў рады батальёна Каліноўскага і паехаў ваяваць. Гэта пра Васю. Вася заўжды верыў у перамогу Украіны, у перамогу Беларусі. І я таксама веру, што Беларусь будзе вольна і Украіна будзе вольна. Так буде! год пратэставаў. Гэй, Беларусь, давай не ссы, прыйшоў жа час згаліць вусы, штакет ад лаўкі адарваў, ментоў пабіў, медаль даслаў, гарвыканкам, щиты, я шел за злом у бой. Вася, Вася, бел-чырвона-белы шлях. Вася, Вася, рок-н-рол, агонь у вачах. Вася, Вася, самы лепшы сябар мой. Вася, Вася, герой новай Беларусі. Варшаве жыў, на бубнах граў, музыкаў усіх вакол збіраў, спяваў хэджо і гапара, дагнаў трамвай і ўратаваў, пайшоў на фронт, каб горка ўбіць, загінуў як герой. Вася, Вася, бел-чырвона-белы шлях. Вася, Вася, рок-н-рол, агонь у вачах. Вася, Вася, злу заўжды даваў ён бой. Вася, Вася, герой вольнай Украіны. Вася, Вася, бел-чырвона-белы шлях. Вася, Вася, рок-н-рол, агонь у вачах. Вася, Вася, злу заўжды даваў ён бой. Вася, Вася, герой. Бел-чырвона-белы шлях. Вася, рок-н-рол, агонь у вачах. Вася, самы лепшы сябар мой. Вася, герой! Дзякую. Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь! Я сегодня не могла не сказать после этой песни об их друге и нашем друге Пинчуке, Васе Грудовике, легендарном барабанщике, который с сентября 2020 года на всех акциях белорусов в Варшаве играл. Кто помнит изначально, кто приехал и был в Варшаве, и все его помнят до того момента, когда он ушел в полк Калиновского. И на сегодняшний момент его позывной был «Атом», он погиб, пополнил Царство Небесное, воинство наше. Поэтому светлая память ему. И тут со мной наши пинчуки стоят. Поэтому меня уполномочили сказать пару слов, потому что сегодня и день нашего воинства, и воинства небесного, и слава бойцам Калиновского, и погибшим, и ныне здравствующим. Дай Бог им всем вернуться домой, к нам, и продолжать наше справедливое дело правды, света и добра. Спасибо большое. Наступная песня таксама наша песня. Наша первая песня. Першая песня. Вы можаце яе знайсці. Адаптацыя, адаптацыя ў новым свеце. Мы станем жыць, як назаўжды. І завядзем сабе ката. Зло будзем бачыць толькі ў снах, страшэнных снах, драпежных снах. Дабро пераможа ўрэшце, і мы вернемся дамоў. Буду смажыць дранікі і танчыць зноў, спяваць добрыя песні, святкаваць, а пакуль адаптацыя, адаптацыя, адаптацыя. Дабро пераможа ўрэшце, і мы вернемся дамоў. Буду смажыць дранікі і танчыць зноў, спяваць добрыя песні, святкаваць, а пакуль адаптацыя, адаптацыя, адаптацыя ў новым свеце. Дзякую. Гэта наша першая песня. Можаце яе знайсці ў нашым інстаграме і на розных платформах. Яна называецца «Май». Недзеля ракі, цені мае броты, шэрыя быкі, танчыць караготы, ланцугі ўначы адліваюць злата, ворон крычыць, з воўкам родным братам, палыхае там вогнішча да неба, п'юць яны віно, заядаюць хлебам, песні ім пяюць старыя цыганкі, б'юць капытам, б'юць, а ў небе маланкі. Гэтыя быкі маюць сваю праўду, не трэба сонца, цемры ім багата, вясны не трэба, ім зімы паболей, каб хлопец спаў на пячы няволі. Грай, шукай у снах юнацтва свае мары, грай, гукай вясны зялёнай цёплай чары, грай, спявай дружна песні райскай волі, грай, грай, хай быкоў вярнецца доля. Напілісь быкі, скочуць па краіне, топчуць ручнікі, капытамі ў гліне, скачуць па дварах, адчыняюць хаты, хто не пахаваўся, будзе вінават. Гэтыя быкі маюць сваю праўду, ім не трэба сонца, цемры ім багата, вясны не трэба, ім зімы паболей, каб хлопец спаў на пячы ў няволі. Грай, шукай у снах юнацтва свае мары, грай, гукай вясны зялёнай цёплай чары, грай, давай, дружна. Вясны зялёнай цёплай чары грай, спявай, дружна песні райскай волі грай, грай, гони быков, вернется доля, грай, шукай, у снах юнацтва свае мары грай, гукай, вясны зялёнай цёплай чары грай, спявай, дружна песні райскай волі грай, грай, гони быков, вернется доля. Дзякую. Зараз будзе астатняя, апошняя песня, якая пачынаецца словамі, якія зараз, мабыць, у кожнага з нас у галаве. Побачив ваші думки. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так обідно. Ти не обійми мене, обійми мене, обійми. Ой, я весна. Прийде. Цывілізацыі і варварства. Гэта бітва еўрапейскай цывілізацыі і таго жахлівага, страшнага маскавіцкага, ардынскага сусвета, які і сёння знішчае і забівае людзей. І не толькі в Украіне. Але мы трымаем партрэты і тых беларусаў, якія сёння знаходзяцца ў няволі, якія патрапілі ў плен. І мы сёння не проста сабраліся, каб выступіць, каб пачуць і пабачыць адзін аднаго. Мы сёння закладаем календар новай вольнай Беларусі, новы календар для вольнай Беларусі. Наш календар нацыянальны, беларускі, дзе будуць нашыя нацыянальныя беларускія святы, дзе будзе 8 верасня, пра які будуць памятаць і святкаваць не толькі мы, але нашы дзеці і ўнукі. Дзеля гэтага мы сёння тут. І я вельмі хацела б падзякаваць нашых шаноўных музыкаў, якія зрабілі сённяшні вечар. Это легендарная Belarusian True Story, дзе спяваў Васіль Грудовік. Мы вельмі вам удзячныя. Я хацела падзякаваць і Антося, і Вераніку з групай 2334. Гэтая назва, которая багата пра што кажа кожнаму з нас, які сёння тут в Варшаве, якія спявалі на Каперніка, які сёння вы таксама зможаце яшчэ раз пачуць. Ім таксама вялікая падзяка. Я хацела падзякаваць усіх арганізатараў сённяшняга мерапрыемства, усіх выступоўцаў і ўдзельнікаў. Я б хацела падзякаваць суполку беларусаў БХД Варшавы і спадара Яўгена Дудкіна, замоўніка гэтай акцыі. Я бы хацела асабіста падзякаваць спадару Вячаславу Сіўчыку, які проста дзесяцігоддзямі арганізоўваў гэтае свята ў розных гарадах, у Менску, у Львове, у Варшаве. Бо ён верыў, што гэтае свята, яно мусіць быць беларусу, і беларусы дастойны таго, каб памятаць аб сваіх героях. Я хацела падзякаваць еўрапейскую Беларусь, сцяг якой мы сёння бачылі на акцыі, бо Беларусь сапраўды еўрапейская краіна. Я б хацела падзякаваць суполку палякаў, Звязак палякаў Беларусі за выступ і за падтрымку акцыі. І сёння мы бачым тых людзей, якія знаходзяцца таксама у палоне рэжыма банды Лукашэнкі, Пуціна. І я веру, што гэтае свята, яно прочна увойдзе ў наш будучы беларускі календар. Я б хацела, каб мы яшчэ раз успомнілі імёны ўсіх герояў, партрэты якіх мы сёння трымалі і неслі на хадзе. Гэта Міхась Жызнеўскі, герой Украіны, Алесь Чаркашын, Віталь Целіжэнка, Мікола Ільін, эстонец, Канстанцін Дзюрбайла, Фенікс, Ілля Ліцвін, Хренаў, Зміцер Тэрор Апанасовіч, Аляксей Тур Скобля, герой Украіны, Зміцер Ганс Рубашэўскі, Павел Волат Суслаў, Іван Брэст Марчук, Васіль Сябро Прафенкоў, Вадзім Папік Шатроў і Васіль Атам Грудовік. Мы бачым, што беларусы, як і кожны народ, маюць сваіх герояў. І гэта не толькі нашыя дзеды, гэта не толькі нашыя прадзеды, якія змагаліся і перамагалі на Крапівінскім полі. Гэта і сённяшнія беларусы. Таму героям тройчы слава! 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 Героі сапраўды не паміраюць. Таму жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Слава нацыі! Дзякуй вялікі, вялікі. Насамрэч, это слава беларускай нацыі, слава украінскай нацыі, слава літоўскай нацыі, слава польскай нацыі. Бо менавіта аб'яднанае войска усіх нашых краінаў змагалася супраць маскавітаў. Дзякуй вам вялікі.